Ужо некалькі гадоў запар у сярэдняй школе нумар 31 абласнога цэнтра адным з накірункаў работы стала і спецыялізаванае патрыятычнае выхаванне і навучанне падрастаючага пакалення. Тут ужо чацвёрты год працуюць кадэцкія класы, і такі эксперымент можна лічыць удалым. Трапіць сюды вучыцца мараць многія хлопчыкі і дзяўчынкі, і днямі іх стала яшчэ на 30 чалавек больш. Кадетский класс отличается от всех то, что тут есть и пограничная подготовка, и будем служить на границе, и у меня папа военный. И мне понравилось то, что я буду ходить в погонах, и в беретах, и в перчатках. Я хочу служить на границе. Мои родные, мой папа, мой дедушка, мой прадедушка, они служили в армии. И для меня это честь, для меня это очень приятно пойти в кадетский класс. После 11 класса я хочу поехать в академию, чем-то научиться там и дальше поступить в армию. У гэтай патрыятычна-выхаваўчай і профарыентацыйнай рабоце педагагічнаму калектыву школы дапамагае Інстытут пагранічнай службы Беларусі і Брэсцкая пагранічная група. Паміж школай і ваеннаслужачымі падпісана спецыяльнае пагадненне аб супрацоўніцтве. Сегодня в Институт пограничной службы поступает более 30% это ребята, которые закончили военно-патриотические классы различные и юные друзья пограничников. Уверен, что кроме знаний, которые ребята получают, кроме дисциплины, мы прививаем чувство любви к родине, чувство патриотизма в самом хорошем смысле этого слова. Уручэнне штандара — асаблівы гонар. Юнакі сцяг з'яўляецца сімвалам вайсковай службы. Ім узнагароджваюцца вайсковыя фарміраванні за заслугі і доблесць. І цяпер ён ёсць і ў кадэтаў 31-й сярэдняй школы горада Брэста. Значыцца, заслужылі. У нас теперь уже отряд пограничный. Мы должны иметь свое знамя и горды тем, что Институт пограничной службы решил нам в этом году вручить знамя. Это символ доблести и чести наших ребят. На этом символе мы будем учить ребят ценить друг друга, ценить каждое мгновение своей жизни, делать добро и понимать, что ничего не созидается, если ничего не делать. Все созидается трудом и добрыми поступками. А яшчэ першыя кадэцкія пагоны і берэты тым, хто вырашыў вучыцца ў такім спецыялізаваным класе і вытрымаў іспыты. Торжественно клянемся с честью и достоинством нести это звание, быть преданным своей семье, своему народу, своей родине, прилежно учиться, строго выполнять устав школы. І не абавязкова, каб гэтыя хлопчыкі і дзяўчынкі, хто даў такую клятву на легендарнай зямлі крэпасці, сталі кадравымі ваеннымі. Галоўнае, і ў гэтым ёсць упэўненасць, што яны стануць сапраўднымі грамадзянамі Беларусі і патрыётамі сваёй радзімы. Юрый Печур, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».